Дмитрий Мезенцев на пасадзе надзвычайнага і паўнамоцнага пасла Российской Федерации ў Беларусі менш за паўгода. Таму старшыня брэсцкага аблвыканкама Анатоль Лис робіць кароткі эканамічны эскіз рэгіёна праз яго моцныя бакі. Гэта перш за ўсё сельская гаспадарка, харчовая прамысловасць, лагістыка. Сёння брэсцкія тавары адпраўляюцца ў больш чым 130 краін свету. Традыцыйна стратэгічным гандлёвым партнёрам для вобласці з'яўляецца і застаецца Расія, азначыў кіраўнік вобласці. Тавараабарот паміж краінамі за минулый год склаў звыш 2 мільярдаў долараў. Пагадненні аб супрацоўніцтве заключаны з 26 расійскімі рэгіёнамі, а гандаль вядзецца 77. Кантакты штогод пашыраюцца за кошт правядзення сумесных форумаў. Прыклад плённага супрацоўніцтва з Иркутскай вобласцю, якую ў свой час узначальваў і сам Дмитрий Мезенцев. Буквально на следующей неделе, я слетаю в Иркутск, где мы проведем уже 4-е заседание нашей группы рабочей. Увеличивается товарооборот, что радует. С Иркутской области далековато, но вместе с тем мы находим общее взаимовыгодное сотрудничество. Это прежде всего по таким позициям, как товары легкой промышленности, деревообработки, продуктов питания. У ходзе перамоў спыніліся не толькі на эканамічных адносінах, што заўсёды складае аснову, але і на ўзмацненні супрацоўніцтва ў адукацыі, навуцы і грамадзянска-патрыятычным выхаванні. Укрепление, расширение масштаба взаимодействия молодых людей в системе образовательных программ, в системе тех патриотических, исторических программ, которые приурочены и связаны с 75-летием победы в Великой Отечественной войне, очень знаково. Был дан старт очень знаковому проекту «Поезд памяти и славы». Он уже после празднования дня 9 мая в Москве в начале июня должен дать старт поезду, который выйдет из Бреста.